Вёска Хатынічы. Вёска, вёсачка, аграгарадок. Гэта пра яе напісаны цёплыя і пранікнёныя радкі паэткі Ніны Кавальчук. Можа, недзе ёсць вёскі яшчэ прыгажэй. Нам не хопіць жыцця, каб усе абысці. Ды за нашы Хатынічы ўсё ж даражэй, і мілей, і бліжэй нам нідзе не знайсці. Пра яе складзена загадкавая легенда аб тым, што вельмі кемлівы сын у бацькі змайстраваў прыстасаванне, з дапамогай якога можна было лёгка хадзіць па балоце. Хатулі. Усе людзі, якія ўпершыню ўбачылі змайстраванае дзіва, празвалі іх паміж сабой хатылічамі. І вёска такую ж назву атрымала – Хатулічы або Хатынічы. У вёсцы Хатынічы жывуць працавітыя, таленавітыя людзі. Тут, як нідзе ў раёне, развіваецца народнае ўмельства, захоўваецца культура, традыцыі і мова продкаў. Сёння вёска Хатынічы самая населеная і адзіная ў раёне, дзе застаецца моладзь. Развіваецца новабудоўля, пашыраецца інфраструктура. Колькасць жыхароў складае 2137, з якіх непаўналетніх 251. І гэта вельмі добрыя лічбы. Нездарма Хатынічы атрымалі статус аграгарадка. Славіцца вёска сваімі паэтамі і майстрамі. Колькі шчырых і цёплых вершаваных радкоў прысвяцілі Хатынічам Ніна Кавальчук, Ніна Таўтын, Уладзімір Бабулін. А якія цудоўныя рэчы ствараюць майстрыхі: Ніна Казак, Марыя Менько, Надзея Ярашевіч, Лілія Казак, Тамара Мілеўская і шмат іншых. Людзі працы – галоўны скарб гэтай багатай палескай зямлі. Дык квітней і багацей вёсачка, жыві доўга-доўга, аграгарадок Хатынічы.